Цяпер усе далёкія сваякі Рэндальфа Картара сыходзіліся ў меркаванні, што на 10-тым годзе яго жыцця здарылася нешта, што абвастрыла яго ўяўленне. Яго стрыечны брат Эрнест Б. Аспліноул, эсквайр з Чыкага, старэйшы за яго на цэлыя 10 гадоў, першым заўважыў выразныя змены ў паводзінах хлопчыка пасля восені 1883 года. Рэндальф бачыў такія сцэны ў сваіх фантазіях, якія мала хто калі-небудзь мог бачыць. І яшчэ больш дзіўнымі былі яго некаторыя новыя паводзіны, якія ён праяўляў у дачыненні да вельмі звычайных рэчаў. Увогуле здавалася, што Рэндальф набыў дзіўны дар прароцтва. Ён незвычайна адгукаўся на рэчы, якія хоць у той час і не мелі значэння, але пазней апраўдвалі яго дзіўныя паводзіны.